прапаную прадставіць пасля больш дакладна той самы второй класе Кацярына Тарасаўская. І яшчэ адна паэтка, якую ўжо, на жаль, згадалі да мяне, гэта Кацярына Масек. Хаваць свае паперы ў стол, іх бачыць іншым не патрэбна. Хай не вярэзіць сэрца боль і не глядзяць у душу дарэмна. Хай не імкнуцца разглядзець і зразумець вачэй зарніцы. Хай не спрабуюць перапець той альш, што ноччу кожнай сніцца. Хай не спрабуюць маляваць усё, што з душы люструюць вочы, бо іх ніхто не перадасць, як глыбока душа захоча. Лепш проста жыць, не бачыць боль і прачынацца недарэмна. Парада. Усе паперы ў стол, іх бачыць іншым не патрэбна. Пацалункі да задніх зубоў — гэта вельмі і вельмі прыемна. Нараджаюцца толькі ўзаемна пацалункі да задніх зубоў. Іх мільярды людзей недарэмна паўтараюць ізноўку і зноў. Пацалункі да задніх зубоў — гэта вельмі і вельмі прыемна. Ты пойдзеш за 3-9 жыццяў і 3-9 смерцяў, пакуль здзірванелай хадой не натрапіш на сад. Лістота пачнеш амацець ледзь трывожным прадвесцем, такое, што няма і не будзе дарогі назад. Ты ляжаш на цёплы хрыбет спрагнелай лавы, і будзе зручнейшая яна за любую пасцель. І больш не злічыць, колькі сноў ты ўжо тут прабавіў, і больш не адрозніць пачатак, прыпынак і цэль. Любая дарога вядзе да таго раздарожжа. Нагамі, што збіты ў свабоду і ў сэрцам у кроў. Ты ляжаш за 3-9 земляў, нябеснае ложа, згубіць незваротна ўсё тое, што ты не знайшоў. Дзякуй.